Лукашенко открыл секрет Экономика – это приоритет приоритетов. и загадал ценам спыниться на месте. Система контроля за ценообразованием, за этим всем комплексом будет только усиливаться. Цены растут, а колькость насельніцтва зменшаецца. Расейцы вучацца ад Лукашэнкі. Экстрэмізм знайшлі нават у нямецкай газеце. Зноў будуць судзіць Ніну Багінскую. З прафілактыкі атрымаўся пшык. З дуру не падзялілі мядзведжую шкуру. Вітаем вас, сябры! У нас чарговы выпуск навін па-беларуску пра беларусаў і Беларусь, пра Расію і не толькі. Пра некаторыя цікавыя падзеі ўжо зараз. Лукашенко правёў нараду, прысвечаную фінансавай дзейнасці, дзе зрабіў важнае адкрыццё. Экономика – это приоритет приоритетов. Всякая финансовая деятельность должна быть подчинена интересам экономики. Чего бы нам это ни стоило. Ну вось, і 30 гадоў не прайшло, як выпускніку эканамічнага факультэта дайшло, што эканоміка – гэта самае галоўнае, і на ёй усё трымаецца. Узгадваецца жарт позняя ССР. Гарбачоў: нам трэба павярнуцца тварам да эканомікі, народ. А вы дагэтуль чым дае стаялі? І Лукашенко ўбачыў шлях, як дасягнуць поспеха ў сваёй эканоміцы. Трэба жесточайше узмацнить контроль над Национальным банком. Мы подключаем Комитет государственного контроля. Как вы понимаете, Павел Владимирович, вне контроля Национальный банк быть не может. Контроль осуществляется президентом. И вы, наверное, заметили, что в связи с назначением новых лиц в финансово-экономическом блоке этот контроль будет усиливаться. Кіраўнік Нацбанку Павел Клаур усё зразумеў правільна. Лепш падзяліцца сродкамі па-добраму, а то раскулачыць. Недарэбна, што яго аж кадык хадуном захадзіў. Бо не дасі грошай па-добраму, прыйдзецца даваць за іншым сталом і ў іншым месцы. І не толькі грошы, а і паказанні. Пакуль жа Лукашенко папярэдзіў удзельнікаў нарады, што кантроль за цэнамі не толькі не аслабне, а яшчэ больш узмацніцца. Нам удается контролировать систему ценообразования и в какой-то степени сдерживать цены. Я это сказал к тому, что от этой практики мы не отступим. Система контроля за ценообразованием, за этим всем комплексом будет только усиливаться. Таксама нічога нова. У 1994 годзе кіраванне Лукашэнкі пачалося з кантролю над цэнамі. Дакладней з іх адкруткай. Паехаў восенню того года Лукашенко на лячэнне ў Сочы, замучыў радыкуліт. Пра гэта ў Беларусі ведалі, бо прэс-служба тады яшчэ не рабіла з хваробаў Лукашэнкі жестачайшых сакрэтаў. І вось вяртаецца ён з лячэння, а тут чыноўнікі цэны паднялі на прадукты. Лукашенко аж калаціла ад гневу, і ён загадаў да раніцы вярнуць цэны на месца. Вядома ж, іх вярнулі. У хуткім часе яны ўсё адно падняліся, прычым не адзін раз і ў шмат разоў, але народ запомніў менавіта тое, як Лукашенко мужна змагаўся з праклятымі чыноўнікамі. Таму і зараз нічога новага не адбудзецца. І хоць яму не да законаў, эканамічныя законы ўсё ж працуюць. І калі цэны яшчэ Лукашенку ўдаецца ў нейкай ступені кантраляваць, то колькасць насельніцтва краіны пад жестачайшы кантроль не становіцца. Яно не толькі не хоча стаяць на месцы, а наадварот, лічба жыхароў Беларусі ўвесь час зніжаецца. Вось бы цэны так, дык не. Згодна дадзеных Белстату, за апошні год насельніцтва краіны скарацілася на 45 тысяч чалавек. Гэта як асіповіцкі або больш за 5 расонскіх раёнаў. А ад 2020 года насельніцтва Беларусі скарацілася больш як на 250 тысяч чалавек. Амаль абласны горад. І гэта згодна афіцыйнай статыстыкі, якая ўлічвае тых, хто ў гэтыя гады з'ехаў ад рэпрэсій за мяжу. Насамрэч лічба значна большая. А ў 2 абласных гарадах жыхароў павялічылася. Гэта Брэст і Гродна. Гародня нядаўна стала 3-м горадам краіны, абагнаўшы Магілёў і Віцебск. Усё ж імкнецца насельніцтва на захад, бо калі я вучыўся ў школе, Брэст і Гродна былі найменшыя з абласных цэнтраў. Лукашэнку папракаюць, што ён разам з краінай знаходзіцца на ўтрыманні ў Расіі. Але гэта Расія плаціць яму за тое, што ён праводзіць доследы над краінай і народам. Ёсць такая прыкмета. Хочаш даведацца, што будзе ў Расіі праз пару гадоў?
Паглядзі на цяперашнюю Беларусь. Адна з галоўных расійскіх прапагандыстак Маргарыта Сіманян прапаноўвае ўвесці адказнасць за ўдзел у непажаданых для дзяржавы чатах. А для гэтага трэба мець такі спіс, які ўжо ствараецца для медыа, недзяржаўных арганізацый і літаратурных твораў. А за парушэнні Маргарыта Сіманян прапаноўвае выганяць з краіны з пажыццёвай забаронай на ўезд. Трэба ўжо, каб і пасмяротным. Пакуль у Расіі гэта толькі абмяркоўваюць, у Лукашэнкі это даўно дзейнічае. Таму ніякі ён не ўтрыманец, а партнёр. Я не халявщик, я партнер. У Беларусі тым часам працягваецца папаўняцца спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў. І працы тут у лукашыстаў рабіць не перарабіць. Там дабраліся і да зарубежнай прэсы. 25 сакавіка, калі беларусы адзначалі Дзень волі, у так званым суде цэнтральнага раёну сталіцы не спалі ў шапку і не свідкавалі, а прызналі экстрэмісткамі аж 2 артыкулы ў нямецкім штотыднёвіку «Die Tageszeitung» пра магчымы ўвод лукашэнкам войск ва ўкраіну і пра смерць у турме Алеся Пушкіна. А ўлічваючы колькасць краін у тым жа еўразвязе і колькасць медыяў у іх, працы ў гэтых гадаў на гады наперад. Хапае ў іх так званай працы ў сваёй краіне. Затрыманні працягваюцца, прычым некаторых затрымліваюць па некалькі разоў. У Дзень волі міліцыянты прыйшлі да Ніны Багінскай. Яе будуць судзіць за беларускі нацыянальны сцяг. Прычым яна з ім не выходзіла на вуліцу. Сцяг ляжаў у яе кватэры на тумбачцы якраз тады, калі да 77-гадовай жанчыны ў кватэру чорт прыгнаў гэтых так званых ахоўнікаў парадку. Яны схапілі жанчыну і адвезлі ў пастарунак, дзе прытрымалі да вечара. Цяпер вядомая грамадская актывістка мусіць з'явіцца ў суд Першамайскага раёну Мінску для разгляду адміністрацыйнага пратаколу. Можа, план па пратаколах у іх гарэў, што такім чынам вырашылі падняць свае паказнікі. Таму і прыпёрліся д'яблы ў пагонах у кватэру да пенсіянеркі. Не толькі пенсіянерак затрымліваюць сілавікі, а і непаўнагадовых дзяўчат. Робяць гэта паказальна, у рамках прафілактыкі. Нядаўна такое відовішча злазілі ў актавай зале Гомельскага будаўнічага ліцэю. Там дзяўчыну затрымалі за распаўсюд наркотыкаў. На прагляд у залу сагналі больш за 300 юнакоў і дзяўчат. Маўляў, глядзіце, што вас чакае, калі будзеце парушаць парадак. Але чаго вартае іх мерапрыемства, калі, па словах саміх прапагандыстаў, сама дзяўчына не адзін раз удзельнічала ў такіх мерапрыемствах. Нават на экскурсію ў жаночую калонію трапляла. На жаль, зараз трапіць туды ўжо не на экскурсію. Не толькі экстрэмістаў затрымліваюць у Беларусі. Нядаўна на Віцебшчыне затрымалі аж 19 чалавек за браканьерства і незаконны абарот зброі. Як паведамляюць самі сілавікі, затрыманыя на працягу доўгага часу займаліся незаконным паляваннем. Для гэтага выкарыстоўвалі верталёт, з дапамогай якога ўпалявалі нават мядзведзя. Зараз сілавікі канфіскавалі ў іх зброю, адмысловыя прыстасаванні, транспарт і ўзбудзілі крымінальную справу. Як такія паляванні маглі працягвацца гадамі, калі нават дрон не можа падняцца ў паветра без дазволу ўладаў? Вывад адзін. Міжусобныя разборкі, значыць, нешта не падзялілі. Вядомая прымаўка кажа пра дзялёж шкуры незабітага мядзведзя, а яны, відаць, не падзялілі шкуру мядзведзя забітага. У мінулым выпуску мы распавядалі пра то, як хлопчык захрас у багня, калі ішоў з рыбы. А ў падмаскоўным Сонечнагорску двое дзяцей захраслі проста пасярод гарадской плошчы. Выцягваць іх давялося ратавальнікам. Подождите, давайте вызовем спасателей. Сейчас. Вот так вот шутки, видишь, доводят. Спасатели даже не могут его вытащить из этого песка. Цікава, што плошча называецца Савецкай. Дзеці захраслі на Савецкай плошчы, а 2 дзяды захраслі ў савецкім мінулым. І тут ніякія ратавальнікі не дапамогуць. Заходнія хрысціяне рыхтуюцца да Вялікадня. Гэта свята будзе адзначацца ў нядзелю. Вялікім попытам зараз карыстаюцца яйкі. У Нарвегіі попыт такі вялікі, што ўсім яек не хапіла і прыйшлося ехаць за імі ў суседнюю Швецыю. У бліжэйшых з нарвежскай мяжой гарадах Швецыі ўзнік ажыятаж на яйкі. Ды такі, што прыйшлося абмежаваць іх продаж, па 3 упакоўкі ў адны рукі. Можа, ім трэба Лукашэнку пазваць, каб узяўся за яйкі? Але тады можа знікнуць малако, а за малаком і ўся іхная дэмакратыя. Так што няхай самі разбіраюцца.
На сёння мы з вами развітваемся. Усяго вам найлепшага. Да наступнай сустрэчы. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся на наш канал, каментуйце, стаўце лайкі, дзяліцеся гэтым відэа з сябрамі. Калі ж не, проста глядзіце і распавядайце пра нас сваім знаёмым. Жыве Беларусь! Слава Украіне!